Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Наўзамен супрацоўнікам Белдзяржтэлерадыёкампаніі, якія звольніліся ў знак пратэсту ці нязгоды з палітыкай кампаніі і ўладаў, улады тыя ж самыя запрасілі на іх месца працаваць расійскіх прапагандыстаў. І зараз уже іх вынік працы відавочны. Мы глядзім некаторыя праграмы, і там ужо замест Беларусі чамусьці з'явілася Белорусія. Ну і мітынгі са словамі ці з лозунгамі, ці слоганамі «Я бацька» увогуле нічога апроч усмешкі і мемаў у сацыяльных сетках не выклікаюць. Але гэта таксама сцвярджаюць эксперты вынік працы расійскіх паліттэхнолагаў. Чым небяспечны прыход у беларускія дзяржаўныя СМІ расійскіх супрацоўнікаў і якія мэту пераследуе Масква, дасылаючы сваіх сюды прапагандыстаў і паліттэхнолагаў, мы сёння і абмяркуем з маім госцем у студыі, а гэта кіраўнік Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеній Сівіцкі. Добрый дзень, Арсеній. Дзень добрый, Зміцер. Арсеній, ўсё ж таки трэба здзіўляцца ці не таму, што вось такі прафесійны голад вымушаныя былі, каб БТ не спыніла сваю працу, запрасіць сюды расійскіх журналістаў ці не журналістаў, як тут правильно назваць. Лукашенко прызнаў, што да, прыехалі там некалькі, две там ці тры каманды. Ну, здавалася б, што ў гэтым дрэннага? Прыехалі падмагчы браты нібыта з усходу. Ну, сапраўды, у такіх звычайных абставінах вы можете звяртацца да любых медыякансультантаў, прапагандыстаў, наймаць журналістаў з розных краін свету. Гэта ўсеагульная практыка. Але трэба разумець, што мы знаходзімся у стане вельмі сур'ёзнага палітычнага крызісу, і таму запрашэнне вось такіх спецыялістаў гэта заўсёды вельмі рызыкоўная гульня, таму што мы не можам быць упэўнены ў іх канчатковых мэтах, асабліва калі гаворка ідзе пра спецыялістаў з Расіі. І зараз ужо відавочна, што Крэмль тут гуляе ў сваю гульню з дапамогай гэтых медыякансультантаў і прапагандыстаў. Хоць як бы фармальна і іх з'яўленне ў Беларусі пазіцыянуецца як спроба стабілізаваць сітуацыю на карысць Александра Лукашенка, ну, па факту яны працуюць на далейшую палярызацыю беларускага грамадства і на дэсакралізацыю фігуры Александра Лукашенка як суверэннага кіраўніка. Давайте про сакралізацыю фігуры мы дэсакралізацыю. Мы паговорым крыху пазней. Зараз вот просто калі прааналізаваць тое, што мы ўбачылі апошнімі днямі. Ну вось выйшла праграма. Ну такая у лепшых традыцыях салаўёўска-кісілёўскіх выкармышай, дзе паказваецца вот Беларусь, пратэсты, і ідзе такі шэраг паралельны нібыта, а вось што да чаго гэта прывяло ва Украіне, а вось у Сірыі, у Ліване, у Егіпце, ужас. Ну, нібыта по вялікаму рахунку гэта ўсё заклікана да таго, што там типа там остановитесь, там типа спыніцеся людзі, вось, бо невядома да чаго гэта можа прывесці. Ну вот здавалася б, што дрэннага? Ну, сапраўды, што дрэннага, ну, адказаць на гэтае пытанне складана. Справа ў тым, што вось тыя медыяспецыялісты, прапагандысты, якія з'явіліся ў Беларусі, ну, як, ну, хутчэй за ўсё, гэта не разумее і беларуская ўлада. Ну, у чым карані вось гэтага палітычнага крызісу? Хто тыя людзі, якія выходзяць на пратэсты? Чаму на бок пратэстоўцаў пачалі пераходзіць
таксама чыноўнікі, прадстаўнікі сілавога блоку, супрацоўнікі дзяржпрадпрыемстваў. Справа ў тым, што гэты крызіс ён здарыўся не сам па сябе і не з-за фальсіфікацыі на прэзідэнцкіх выбарах. Справа ў тым, што глеба для гэтага крызісу яна рыхтавалася вельмі даўно і рыхтавалася як за памылак уласных беларускай улады, так і за ўмяшальніцтва з боку Расіі. І ўсё гэта прывяло да таго, што сёння пад сумнеў ставіцца магчымасць Александра Лукашенка выконваць свае абавязкі перад грамадствам згодна з так званай грамадскай дамовай паміж грамадствам і дзяржавай. Узровень жыцця паніжаецца, нават здароўе і жыццё беларуская ўлада гарантаваць сваім грамадзянам не можа. І больш за тое, ёсць псіхалагічная усталасць ад вось той сітуацыі, якая цягнецца ўжо два дзясятка гадоў. Людзі проста не бачаць перспектыў, і таму у гэтым кантэксце іх пужаць вось сітуацыі ў Лібіі, Сірыі, ва ўкраіне. Гэта проста бессэнсоўна, таму што людзям ужо больш нічога страчваць у гэтым жыцці. І таму людзі выходзяць на вуліцы для таго, каб прадэманстраваць свой пратэст. І тое, што вуснамі улады гаворыцца пра тое, што ў Беларусі можа пачацца грамадзянская вайна, што ваеннае кіраўніцтва рыхтуецца да таго, каб прадпрыняць такі комплекс мераў, які паводле міжнароднага права будзе інтэрпрэтавацца як генацыд. Гэта толькі яшчэ больш выклікае гэты пратэстныя настроі, асабліва вось пасля тых каментароў, якія таксама робіць Александр Лукашенко у адрас пратэстоўцаў, то бок яны былі і крыміналам, і прастытуткамі, і крысамі, і гэтак далей. У мяне зараз асноўнае пытанне, вось навошта гэта ўсё паказваць беларускім грамадзянам, які і так дайшлі да таго стану, калі вось-вось і проста пачнуць выходзіць усе, а не толькі вось гэта найбольш актыўная і пасіянарная частка беларускага насельніцтва, якую мы бачылі учора і тыдзень таму. Арсений, я пачытаў аналіз экспертаў, якія прааналізавалі, што паспелі за гэты час зрабіць гэтыя прапагандысты, запрошаныя на БТ. І размова ішла пра тое, што яны прасоўваюць такія тэзісы, ўжо дзеляць тут Беларусь як Украіну ў свой час на захад і ўсход, на супрацьстаўленне нейкае памоўнаму прынцыпу, што прадвігаецца ізноўку гэтая тэза, што рускіх тут будуць я не ведаю што, распінаць на крыжы як таго данецкага хлопчыка, што вераспавяданне таксама трапляе пад нейкае падзяленне, хаця ў нас ніколі не было нейкіх цёрак паміж праваслаўнымі каталікамі, іудзеямі ці пратэстантамі. Зараз ізноў нам гэта заносіцца. Гэта сапраўды так? Так, гэта сапраўды так. І галоўная місія гэтых медыакансультантаў сканструяваць умовы для унутранага грамадзянскага канфлікту паміж рознымі часткамі беларускага грамадства, выкарыстоўваючы любыя магчымыя супярэчнасці, якія
ці у латэнтнай форме існуюць, ці іх можна таксама сканструяваць, як, напрыклад, супрацьлегласць па крытэрыю мовы, рэлігіі, ці дачынення да беларускай улады, ці, напрыклад, геапалітычнай арыентацыі, гэтак далей. Усё гэта будзе зараз абвастрацца, усе гэтыя супярэчнасці, таму што як бы стратэгічнай мэтай Расіі у Беларусі не звязаны са стабілізацыяй рэжыма Александра Лукашенка. У Крамлі ўжо даўно прынята рашэнне з Александром Лукашенко развітацца. І пакуль што зараз як бы Крэмль гэта робіць такімі паўнамёкамі, калі казаць пра заявы і спадара Сергея Лаўрова, кіраўніка МЗС Расіі, і прэс-сакратара Дмітрыя Пескова і самого Владимира Путина, што зараз Беларусі патрэбен дыялог паміж уладай і грамадствам. І таму атрымліваецца, што як бы Расія будзе гуляць на тое, каб Лукашенко ілі пайшоў на пэўныя кампрамісы, а гэтыя кампрамісы агучваюцца сёння ў праграме Каардынацыйнай рады і іншых камітэтаў, тым ліку Цыпкала і спадара Мазэпіна, які ў Маскве знаходзіцца. Гаворка ідзе пра адстаўку Александра Лукашенка і правядзенне новых прэзідэнцкіх выбараў без удзела Александра Лукашенка. І просто мы бачым, што Александр Лукашенко не збіраецца ісці на перамовы ні з грамадскай супольнасцю, тым больш не будзе ён весці перамовы з Каардынацыйнай радай, хутчэй за ўсё ён усіх арыштуюць. І таму, калі як бы вось такі мяккі сцэнар не атрымаецца, трэба стварыць глебу вось для вось у гэтага ўнутранага грамадзянскага канфлікту для генацыда, пра які адкрыта ўжо казаў і міністр абароны, хутчэй за ўсё і для яго выступы пішуць гэтыя расійскія медыакансультанты, таму што гэта дазволіць потым Расіі ўмяшацца у гэты крызіс дзеля таго, каб ужо стабілізаваць сітуацыю з дапамогай пэўных сілавых інструментаў. І вось пакуль наше міністэрства абароны разважае пра амерыканскія знішчальнікі, якія тут будуць падтрымліваць мірных пратэстоўцаў, Расія на гэтым тыдні на мяжы з Беларусю правяла некалькі цікавых вучэнняў. Перш за ўсё сіл паліцыі, ваеннай паліцыі, дзе яны адпрацоўвалі у тым ліку элементы міратворчай місіі. Гэта якраз вось у тых рэгіёнах адбывалася, дзе была заўважана расійская ваенная тэхніка, пра якую вось мы казалі на прошлым тыдні. Таму гаворка ідзе пра тое, што Расія фармуе такія умовы, пры якіх з'яўленне Расіі як міратворцаў у Беларусі будзе вітацца не толькі заходнімі краінамі, такімі як Францыя, Нямецчына, якія ўжо прыйшлі да пэўных дамоўнасцяў, а нават і беларускім грамадствам, таму што адзіная сіла, якая можа праецыраваць у Беларусь сваю сілу,
у гэтым рэгіёне гэта Расія. І сёння можна на 100% казаць, што Расія не будзе дапамагаць Александру Лукашенко давіць мірны пратэст. Яна не будзе дасылаць сюды свае войскі, таму што любыя войскі, якія патрапяць у Беларусь, яны аўтаматычна пераходзяць пад камандаванне беларускага боку. Усе дамовы ваенна-палітычнага характару ў межах саюзнай дзяржавы прадугледжваюць, што усе расійскія войскі, якія дасылаецца ў Беларусь праз разгортванне так званай рэгіянальнай групоўкі войскаў, яны пераходзяць пад камандаванне кіраўніка генеральнага штабу ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь. Расія на такіх умовах ніколі сюды не дашлі свае войскі. А вось на умовах, калі Нямецчына і Францыя будзе занепакоена рызыкай новага генацыду і грамадзянскай вайны у цэнтры Еўропы, якая распачата рукамі самой беларускай улады Александра Лукашенко, вось такая гульня, яна можа адбыцца, і, на жаль, пакуль сама беларуская улада робіць усё магчымае для таго, каб гэты сцэнар збыўся. Я на завяршэнне тэмы прапагандыстаў заўважу, што сапраўды вось гэтае распальванне варожасці і гэтак далей, яно відавочнае, а гэта, між іншым, забаронена беларускім заканадаўствам. І спыняць гэтае перш за ўсё роля Міністэрства інфармацыі. Так вось, Міністэрству інфармацыі парада не блакаваць сайты незалежных СМІ, а звярнуць увагу на тое, што робіцца на дзяржаўных СМІ, найперш тых, дзе зараз працуюць расійскія панаехаўшыя. І пра іншы момант. Ось сёння нам расказала Міністэрства абароны пра сваю там выбітную спецаперацыю, як яны сіламі нашай авіяцыі знішчылі ворага, які спрабаваў прарвацца на тэрыторыю Беларусі, балонікі, паветраныя шарыкі бел-чырвона-белай размалёўкі. Так вось, дзіўная сітуацыя атрымліваецца. Нам колькі Лукашенко сказаў, калі раптам з заходняй мяжы нехта тут нават паспрабуе, страляйце адразу на паразу. Але выглядае на тое, што менавіта беларускія паветраныя сілы заскочылі, парушылі паветраную прастору краіны чальца НАТО, Літвы. Бо інакш чаго б МІД МЗС Літвы выставіў ноту пратэста беларускаму боку з-за таго, што верталёт беларускі парушыў паветраную прастору Літвы. Ты хто ж на каго нападае? Ну, вось сапраўды тут шмат пытанняў і да заяў, і да дзеянняў вайсковага кіраўніцтва. Ну, на самой справе і заявы і пра грамадзянскую вайну, і пра генацыд — гэта вельмі сур'ёзныя заявы, і нават намер гэты рэчы учыніць з'яўляецца сур'ёзным крымінальным дзеяннем згодна з і нацыянальным, і міжнародным заканадаўствам. Ну, не кажучы ўжо пра тое, што там хтосьці хутчэй за ўсё рэкамендуе, і хутчэй за ўсё гэта расійскія паліттэхнолагі, уцягнуць армію у падаўленне вось гэтых пратэстаў, таму што гэта ўсё накіравана на тое, каб справакаваць крызісы, розныя крызісы. Вось там гэтая спецаперацыя ВВС Беларусі, гэта, разумела, правакаванне напружанасці у стасунках з Літвой і НАТО.
А потым вось гэтыя ўсе заявы пра на нацыянальна-гістарычныя сімвалы Беларусі, пра бела-чырвона-белы сцяг і пра герб пагоню, безумоўна, гэта проста непавага да гісторыка-культурных каштоўнасцяў і таксама накіравана на распальванне варожасці у грамадстве. Ну, галоўнае тое, што як гэта Расія падае трэцім краінам, асабліва заходнім. Вось мы ведаем пра тое, што, напрыклад, запад Александра Лукашенка да Расіі даслаць войскі, калі будзе нейкая знешняя агрэсія з боку НАТО, Расія зараз падае па розным і дыпламатычным, і нефармальным каналам. Як запад Александра Лукашенка да Пуціна, каб той прыслаў войскі дзеля таго, каб яны ўдзельнічалі ў падаўленні мірных пратэстаў. І гэта першае. І па-другое, што ён шантажуе зараз Крэмль тым, што калі Крэмль гэта не зробіць, ён справакуе канфлікт з НАТО. І тады расейцы будуць проста вымушаны сюды прыйсці, каб стабілізаваць сітуацыю. І гэта як бы так падаецца сёння расійскім бокам, каб паказаць у тым ліку Нямецчыне, Францыі, Злучаным Штатам, што Лукашенко проста страціў адэкватнасць, і гэта псіхапат, які будзе бароцца за сваю ўладу да самага канца, і ў тым ліку гатовы распачаць трэцюю сусветную вайну. Гэта тое, што вось расійскі бок, гэта тыя меседжы, якія расійскі бок дасылае зараз нашим заходнім партнерам. Пасля заяў міністра абароны пра грамадзянскую вайну і генацыд, мне падаецца, што іх місія значна спрошчылася, таму што як бы нават самыя вось такія прабеларускія скептыкі у заходніх краінах, яны будуць вымушаны зараз пераглядаць і стасункі свае з беларускім бокам і стаўленне да беларускай дзяржавы, таму што вось за 2 тыдня, якія адбыліся пасля выбараў прэзідэнта, Беларусь з донара рэгіянальнай бяспекі і стабільнасці пераўтварылася ў крыніцу магчымага гуманітарнага крызісу грамадзянскай вайны ў цэнтры Еўропы. Таму я не зусім разумею як бы логіку беларускіх уладаў, навошта вось у гэта ўсё гуляць, таму што гэта толькі павышае ўзровень таксічнасці беларускіх уладаў як у вачах беларускага грамадства, так і міжнародных гульцоў. Арсеній, глядзі, мы бачылі апошнім часам мітынгі ў падтрымку Лукашэнкі, дзе асноўным лозунгам быў «За бацьку». За якога бацьку? Прычым тут бацька? Беларусы ніколі Лукашэнку бацькам не называлі. Гэта расійскі твор. У іх там заўсёды быў там цар-бацюшка, отец родной там і гэтак далей. У нас ніколі ні цар-бацюшкам не быў, ні бацькам Лукашэнку не называлі. Гэта відавочна для ўсіх прынесенае. Мне ўразіла, калі там чалавек сталага ўзросту слухае гэта і кажа, які бацька, мой бацька на вайне загінуў.
калі мы бачым Лукашенку в этом самом у бронежилеце і побач з ім скача Коля 15гадовы са зброяй і у форме спецназаўца натаўскага, гэта не выклікае у беларусаў нічога апроч смеху. Вот і мы разумеем, што тут працуюць расійскія паліттэхнолагі, яны прывезлі вот і гэтыя сленгі гэтыя і прыдумалі гэтыя нейкія там майкі з надпісам «Я бацька», гэта калаціцька і гэтак далей. Вот, а там што не разумеюць, што гэта працуе супраць іх? Ну, мне падаецца, што не разумеюць, гэта першае. Чаму не разумеюць? Гэта асобнае пытанне, то бок, ну, нельга выключаць і таго, што проста ўнутры ўлады ёсць група, якая працуе супраць Александра Лукашенка. Тым больш, што ўсе ўжо, ну, як бы атрымалі сігналы з-за Крамля. Вот яны-то працуюць супраць Александра Лукашенка, але ці на Беларусь яны працуюць? Не на Беларусь, безумоўна. То бок гэта ўсё, ну, тыя колы, якія звязаны з Крамлём, якія ўжо атрымалі пэўныя сігналы ад Крамля пра тое, што Александра Лукашенка будуць зносіць у любым выпадку. І яны проста зараз даводзяць вось гэтую сітуацыю да абсурда. І адна з галоўных мэтаў гэта дэсакралізацыя фігуры Александра Лукашенка. У вачах, ну, не толькі скептыкаў, але і нават прыхільнікаў Александра Лукашенка, у вачах тых, хто за яго галасаваў, у тым ліку на выбарах. І ўсе гэтыя антимайданныя метадычкі, па якім расійскія паліттэхнолагі працавалі з Віктарам Януковічам, ну вось зараз відавочна па ім працуюць з Александром Лукашенко. Навошта гэта рабіць? Незразумела, тым больш, што за такія грошы можна наняць, ну, выдатных паліткансультантаў і медыаспецыялістаў на Захадзе, у Кітаі, у краінах Блізкага ўсходу. І, ну, яны проста вырашаць гэты палітычны крызіс. Але, ну, мы бачым, што вось быў зроблены выбар на карысць вось расійскіх паліттэхнолагаў, не самых лепшых і прафесіянальных. І, ну, хутчэй за ўсё, гэта таксама дае нам падказку пра іх рэальную місію Беларусі. То бок іх рэальная місія звязана з тым, каб не стабілізаваць сітуацыю, а падарваць пазіцыі Александра Лукашенка і зрабіць яго цалкам таксічным і для беларускага грамадства, і для міжнароднага супольства. Атрымліваецца такая вот дзіўная сітуацыя, што нанялі спецыялістаў, а гэтыя спецыялісты працуюць супраць сябе. Ну, вот дзіўна гэта не заўважаць. І вот цікавы таксама момант, я вярнуся да гэтых расійскіх нібыта журналістаў, якія тут зараз на БТ працуюць. Лукашенко сказаў, што мы іх самі не аплачваем, іх аплачвае нехта іншы. І вось здавалася б, тут і павінны былі б узнікнуць нейкія падазрэнні пра там сыр у мышалоўцы і гэтак далей. Але вот як так атрымліваецца? І вот што зараз там, я не ведаю, там Крэмль нават не саромеецца, не хавае вось гэтыя свае планы, аплочваючы тых же самых прапагандыстаў, якія працуюць супраць свайго наймальніка, груба кажучы. Глядзіце. Ну, мы ўжо зараз, як я ўжо казаў, мы знаходзімся ва ўмовах вельмі глыбокага палітычнага крызісу. І адзінае, што Расія можа зараз зрабіць, гэта не спрабаваць дапамагчы Александру Лукашенка утрымаць уладу, а гуляць на тое, каб падарваць яго пазіцыі.
І гэта робіцца не толькі з дапамогай вось гэтых паліткансультантаў. Ёсць група, якая сядзіць на тэрыторыі расійскай амбасады, якая разам прылецела з гэтымі медыякансультантамі. Яны працуюць з элітамі, з сілавікамі, з чыноўнікамі. І ўсё гэта накіравана на тое, каб не толькі дэсакралізаваць уладу, але і падарваць магчымасць гэтай улады рэагаваць на рэальныя выклікі і пагрозы для стабільнасці, суверэнітэту і незалежнасці. І вось тое, што для мяне відавочна, што хутчэй за ўсё тут ёсць група ад спадара Прыгожына, так званага повара Пуціна. І тут таксама працуюць не толькі па антимайданным метадычкам, якія мы бачылі у канцы 2013, пачатку 2014 в Украіне, але і метадычкі, па якім, напрыклад, Расія працавала ў Судане, дзе адразу яны гулялі і на баку ўлады, і на баку апазіцыі. І ўсё гэта скончылася тым, што апазіцыя зрабіла ваенны пераварот, а расейцы як там працавалі, так і засталіся працаваць. Таму мэта вось гэтага ўмяшальніцтва звязана з тым, каб усталяваць такі рэфлексіўны кантроль за двумя бакамі супрацьстаяння. З аднаго боку над Александром Лукашенко, а з іншага над вось тымі сіламі, якія выступаюць супраць прэзідэнта. Такім чынам мы вяртаемся да самага галоўнага пытання, якое зараз апошнім часам задаюць вот ва ўсёй гэтай сітуацыі. Якім чынам ўсё ж такі Беларусі дамагчыся і народу беларускаму дамагчыся нейкіх дэмакратычных зменаў, але з другога боку і не патрапіць у гэтую павуціну крамлёўскую, не страціць незалежнасць? Ведаеце, гэта вельмі складанае пытанне. На жаль, сёння мяч знаходзіцца на баку ўладаў, і ад іх далейшых дзеянняў шмат чаго залежыць. Просто замест таго, каб управляць крызісам і спрабаваць выпрацаваць там нейкую антикрызісную стратэгію, улады жывуць у такім стане, што нібыта нічога не происходзіць у дзяржаве, у беларускам грамадстве. І вось гэты летаргічны сон улады, ён, на жаль, нас можа прывесці да, вось, умоўна кажучы, армянска-малдоўскага сцэнара. Калі расейцы дамовіліся з заходнімі краінамі аб тым, што гэтыя краіны застаюцца ў іх сферы ўплыву, але яны могуць і не супраць дэмакратызацыі гэтых краін. Так было ў Арменіі, так было ў Малдове, раней так было ў Кыргызстане ў 2010 годзе, калі Расія таксама знесла Курманбека Бакіева, які вымушаны быў бегчы ў Беларусь. То бок, трэба разумець, што Расія не супраць дэмакратызацыі, асабліва калі вось новыя дэмакратычныя ўлады пагаджаюцца на тое, каб паважаць стратэгічныя інтарэсы Расіі ў Беларусі. А калі паглядзець на заявы і той же самай каардынацыйнай рады, камітэтаў на чале з Валерыем Цыпкала і Дзмітрыем Мазэпінам,
гаворка ідзе пра тое, што яны якраз паважаюць стратэгічныя інтарэсы і не збіраюцца пераглядаць знешнепалітычны курс пасля змены ўлады ў Беларусі. Таму, на жаль, як бы Крэмль тут гуляе на дзвюх баках, і ўсё гэта скончыцца тым, што тут будзе нейкая змена ўлады, і зараз гаворка ідзе толькі пра тое, як гэта будзе праходзіць, мякка ці жорстка. І такі самы неверагодны, але ўсё ж такі яшчэ магчымы сцэнар, што калі Александр Лукашенко ўсё ж такі гэта ўсё зразумеюць, арыштуюць усіх здраднікаў і пачне нармальны дыялог з беларускім грамадствам. Я не кажу пра дыялог з каардынацыйнай радай ці іншымі альтэрнатыўнымі ўрадамі. Нармальны дыялог са Злучанымі Штатамі, з Кітаем, які вельмі зацікаўлены ў захаванні статус-кво, і з якімі Расія не можа зараз дамовіцца пра падзел сферы ўплыву, то гэта, безумоўна, можа неяк паспрыяць таму, што мы гэтую крамлёўскую гульню неяк перагуляем. Будзем спадзявацца, тым больш, што Беларусь, як краіна ў цэнтры Еўропы, сапраўды хоча сябраваць з усімі. На заканчэнне хачу нашим каментатарам, найперш Ромеро альбо Петрову, сказаць: паглядзіце праграму Максіма Каца, вы зараз яе ўзгадывалі, і зразумееце, з ботамі-тролямі, якіх апошнім часам вельмі шмат у наших каментарах, не трэба спрачацца і спрабаваць ім нешта даводзіць. Яны на працы. Ім аргументы не спрацуюць. Дзякуй вялікі. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Беражыце сябе.